Усім прывітанне, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Вось у такі нестандартны час, але так склалася па графіку, што толькі вось цяпер, але тым не менш вельмі раду, што ў нас у студыі юрыстка, кіраўніца аддзела прававой дапамогі Цэнтра беларускай салідарнасці Вольга Добравольская. Добрый дзень, Вольга. Прывітанне, Зміцер. У нас ёсць і прыемныя навіны, але такое адчуванне, што ўсё ж таки больш з непрыемных навінаў. Мы з чаго, як пачнем? Адразу прыемныя ці спачатку непрыемныя, а потым напрыканцы добавим лыжку мёда. Давайте з прыемных і пачнем, пасля можа яшчэ штосьці прыемнае з'явіцца. Ну давайте з прыемнага пачнем, што мы з вами пэўны час таму сустракаліся і з сумам казалі пра тое, што з-за зразумелых прычынаў, а прычыны зразумелыя, недахоп ці спыненне фінансавання, была спыненая праца, вось менавіта тое, пра што мы казалі, аддзела прававой дапамогі Цэнтра беларускай салідарнасці. І добрая навіна? Добрая навіна. Сённяшні дзень пачынаем прымаць заяўкі. Сёння вось ужо запрашаю сачыць за нашымі соцсеткамі, таму што мы будзем публікаваць там і пашырэнне дапамогі, і публікаваць ужо зноўку парады юрыдычныя, інфармацыю важную для беларусаў у Польшчы. Але сёння мы апублікавалі ўжо навіну, што з сённяшняга дня мы прымаем заяўкі. Заяўкі на кансультацыі. Так, на індывідуальныя кансультацыі юрыдычныя. На жаль, тут і прыемная і сумная навіна. На жаль, у тым аб'еме, у якім мы надавалі дапамогу раней, зараз немагчыма проста зарганізаваць такую дапамогу, бо прававы аддзел Цэнтра беларускай салідарнасці прымаў 50 зваротаў у дзень. Гэта вельмі вялікая колькасць. Зараз, на жаль, мы не можам адбудаваць нашу інфалінію, якая была такім першым тварам Цэнтра беларускай салідарнасці, але таксама першымі людзьмі, з якімі нашы бенефіцыяры сустракаліся, размаўлялі, задавалі пытанні. Зараз да працы далучылася адна наша юрыстка і будзе паволі пачынаць кансультаванне. Перш за ўсё мы будзем дапамагаць былым палітзняволеным, але таксама грамадзянскім палітычным актывістам, якія знаходзяцца ў цяжкай жыццёвай сітуацыі ці фінансавай. Ну вось давайте, можа быць, падрабязна пра магчымасці прававога аддзела сёння, якія будуць. Калі раней, вот як вы кажаце, 50 кансультацый на дзень, то есть быў такі досыць добры штат, не адзін, не два чалавекі і гэтак далей, і кансультавалі па досыць шырокаму спектру пытанняў, не па ўсім, з якімі сутыкаюцца беларусы в эміграцыі, але тым не менш па досыць шырокаму. Зараз што датычна, на чым будете вот так вот абмяжоўвацца, у якіх пытаннях кансультаваць, колькі чалавек будзе прымаць, то есть вот як разлічваць? Спачатку будзем кансультаваць 10 гадзін у тыдзень. Гэта вельмі мала, але, на жаль, столькі, колькі зараз ёсць магчымасць. З пытанняў бежанскага іміграцыйнага права, канешне ж, прыярытэт будзем даваць тым асобам, якія знаходзяцца, напрыклад, ці маюць абмежаванне медычнае па здароўю, бо, на жаль, вельмі шмат беларусаў зараз звяртаюцца, што, напрыклад, страцілі працу ці не могуць працаваць, бо маюць абмежаванне па здароўю і не могуць звярнуцца да іншых юрыстаў, знайсці юрыдычную дапамогу, таму такія людзі перш за ўсё будуць мець магчымасць атрымаць дапамогу, але таксама тыя людзі, якія знаходзяцца без дакументаў ужо ў Польшчы. І вось можам трошки пазней пра гэта пагаворым, чаму так адбываецца, што ўжо людзі не маюць дакументаў, не маюць легальнага перабывання ў Польшчы і таксама знаходзяцца ў дэпартацыйных працэдурах, у закрытых лагерах у Польшчы. Гэта такія, можам таксама пра гэта паразмаўляць, але такія установы, калі, напрыклад, чалавек перасякае мяжу і ёсць небяспека ў гэтым, ці ён не мае дакументаў, ці
і можа улады лічуць памежнай службы, што ён можа уцячы, то бок знаходзіцца ў такіх установах, ці чалавека перадаюць, напрыклад, па дублінскай працэдуры ў іншую краіну. То бок усе тыя сітуацыі, калі вельмі патрэбна юрыдычная і такая пільная дапамога. Пазней я спадзяюся, што да нас далучыцца таксама наша адвакатка па сямейным пытанням і працягне кансультаваць па пытаннях правоў дзіцяці, па пытаннях абароны правоў жанчын, па пытаннях сямейнага права, сацыяльнай дапамогі, але гэта хутчэй за ўсё адбудзецца ў другой палове жніўня. То бок зараз у нас ёсць абмежаванне, гэта 10 кансультацыяў у тыдзень, і гэта пытанне міграцыйнага і бежанскага права. 10 кансультацый на тыдзень, умоўна кажучы, 5 працоўных дзён, гэта 2 кансультацыі на дзень. Так. Гэта 2 кансультацыі на дзень, але ж, канешне, ЦБС ніколі не займаўся толькі кансультацыямі. Зараз мы яшчэ будзем верыфікаваць, чым мы можам дапамагчы чалавеку, але перш за ўсё гэта і пытанне камунікацыі з уладамі, гэта і пытанне камунікацыі прадстаўніцтва перад адміністрацыйнымі органамі, перад судамі, калі мы пішам абскарджванне, калі мы пішам скаргі ў суд. Таму гэта праца юрыста гэта не толькі кансультацыі. Па-за кансультацыямі яшчэ ёсць вельмі шмат працы, складання дакументаў і падрыхтоўка, напрыклад, абскарджванняў, ці, напрыклад, выезд з чалавекам у памежную службу ці ў іншыя органы. То есть, умоўна кажучы, гэтыя 2 гадзіны яны ператвараюцца ў значна большую колькасць часу. Канешне, ну тут гэта новыя заяўкі мы прымаем 10 у тыдзень, але ж, канешне, яны ніколі не знікаюць, гэтыя людзі, то бок хтосьці звяртаецца ў вельмі складанай справе і застаецца з намі на год. І кожны раз, калі мы прымаем 10 асобаў, яшчэ 10 асобаў, яшчэ 10 асобаў, гэтыя асобы з намі застаюцца, таму вельмі цяжка проста потым гэтыя справы якасна весці і прадстаўляць дапамогу. Ольга, я зразумеў, значит, паколькі абмежаваныя пакуль што магчымасці для аказання кансультацый і дапамогі, то, як вот вы і пералічвалі, будуць наперш брацца да працы самыя вострыя, самыя актуальныя, самыя балючыя такія кейсы, умоўна кажучы. І давайте, можа быць, вот менавіта па кейсах пройдзем. Першае, гэта, вот як вы сказалі, дапамога у падачы дакументаў на атрыманне міжнароднай дапамогі. Абароны. Атрымліваецца, што да гэтага часу, прычым вот у гэтай на гэтым накірунку сустракаюцца вельмі такія актуальныя і вострыя сітуацыі, калі тэрмінова трэба гэта рабіць. І я не пра тую сітуацыю, калі чалавек ўжо знаходіцца ў бяспецы, ўжо можа быць нават пэўны час прабыў там на карце побыта, там па працы, там ці яшчэ па чым-небудзь, і потым вырашае, што прыйшоў час з той ці іншай нагоды падацца на міжнародную абарону, а менавіта калі востра стаіць пытанне, што тэрмінова трэба, што вось чалавек толькі вызваліўся, толькі прыехаў. То есть такіх кейсаў да гэтага часу ёсць, яны сапраўды такія вось балючыя, актуальныя? Людзі ўвесь час гэтыя асобы звярталіся і да мяне асабіста ў соцсетках, і да ЦБС. Часам мы знаходзілі магчымасці яшчэ ў гэты перапынак дапамагаць людзям. Гэта перш за ўсё тыя людзі, якія толькі вызваліліся, прыязджаюць у Польшчу, яшчэ нічога не ведаюць, не разумеюць, што тут адбываецца, як прыйсці падаць заяву. Перш за ўсё, канешне, мы будзем дапамагаць гэтым асобам. Але таксама ёсць людзі, якія, напрыклад, прыязджаюць з Грузіі і падаюць заяву, напрыклад, на Шапена у памежнай службе. Але таксама ёсць людзі, якія, напрыклад, апошнім часам звярталіся, калі штосьці са здароўем сталася, інсульт у маладога беларуса, які падаў заяўку пра міжнародную абарону і не можа прыйсці ўжо і там не ведаюць і адказаць на пытанне. Такая падтрымка таксама патрэбна. Але калі беларусы, напрыклад, прыязджаюць там з Літвы ці іншай краіны еўразвязу, і тут Польшча кажа: добра, але не мы адказныя разглядаць гэтую заяўку, перадаем вас у Літву. Вось зараз ЦБС займаўся такой справай беларуса, у якога
яго партнёрка атрымала ўжо статус уцекача у Польшчы, але яго улады польскія хацелі перадаць у Літву. І то бок найперш мы абскарджвалі рашэнне, потым мы складалі заяву ў суд і выйгралі гэты суд, таму што тут перш за ўсё пытанне, ці не будзе гэта парушаць права яго сямейнага жыцця і яго партнеркі, якая ўжо будзе жыць у Польшы. То бок вельмі шмат пытанняў з'яўляецца вельмі складаных, дзе трэба праводзіць інтэрвенцыі, але таксама апошнім часам і былі такія сітуацыі, калі ваяры беларускія выязджалі з Украіны, а польскія памежнікі не гатовыя былі прыняць заяву і трэба было ўмешвацца. То бок розныя пытанні з'яўляюцца і іх даволі шмат. Акурат вось з гэтай нагоды пытанне ад гледача Альтера. Ён піша: ці можа чалавек з картай побыту па працы падацца на абарону? Канешне, можа. Канешне, можа, няма такога абмежавання. Калі вы працягваеце працаваць і будзеце знаходзіцца паводле віда на жыхарства, тады проста пашпарт не забіраюць у дэпазіт, але і не надаюць фінансавую дапамогу сацыяльную, то бок вы працягваеце перабываць у Польшчы паводле віда на жыхарства, але таксама знаходзіцеся ў працэдуры па міжнароднай абароне. Тут ёсць і свае плюсы і мінусы. Мінус такі, што калі вы ўваходзіце ў працэдуру па міжнароднай абароне, нельга выязджаць за межы, нават калі у вас ёсць і пашпарт, і картка, але, на жаль, вось такія абмежаванні ёсць, але, напрыклад, можаце паводле свайго віда на жыхарства паводле працы працягваць працу, і працэдура па міжнароднай абароне не будзе ўплываць на гэтую магчымасць. Ну, тут толькі трэба адзначыць такі момант, што падацца-то на абарону можна, але ўсё ж таки трэба мець падставы для гэтага. Канешне, перш за ўсё, я думаю, што вельмі шмат зараз сутыкаемся з тым, што вельмі шмат беларусаў, якія пераехалі у Польшы пасля ці 2020 года, ці 2022, думалі пра тое, што можа зараз гэта ўсё скончыцца і мы вернемся дадому. І прайшло 5 год, і яны разумеюць, а што далей? А як будзе выглядаць мая будучыня? Як будзе выглядаць будучыня маіх дзяцей? Як я буду атрымліваць дакументы? Якія дакументы я магу атрымаць? Перш за ўсё пытанне ўжо прайшло даволі шмат гадоў, і пытанне, а што з маім пашпартам? Вось скончыцца у мяне пашпарт у 2026 годзе. І шмат людзей сапраўды маюць падставы да атрымання міжнароднай абароны. Ну да, вось сапраўды галоўнае мець падставы. Калі вы сумняецеся, ёсць ці няма, я тут нават не ведаю. Раней бы я сказаў, патэлефануйце на гарачую лінію цэнтра беларускай салідарнасці, і вам там ўжо на гэтым этапе нешта скажуць, і ёсць далейшая падставы для далейшай кансультацыі ці адразу няма. Цяпер складаней этой сітуацыі. Трэба звярнуцца да юрыста, які вам падабаецца, якому вы давяраеце, і пракансультавацца ў гэтым пытанні. Калі у вас складаная жыццёвая сітуацыя, ці вы страцілі працу, напрыклад, вы можаце звярнуцца ў цэнтр беларускай салідарнасці, але прыярытэт будзе нададзены тым асобам, якія, напрыклад, не маюць працы і магчымасці знайсці юрыста ці адваката па-за межамі бясплатнай дапамогі юрыдычнай. Вось Серж, відаць, хоча лепшы юрыст, чым Вольга Дабравольская, і хоча яе паправіць. Піша, што нельга выязджаць у краіну, адкуль уцёк, а не замежжа. Насамрэч не так. Калі ты падаўся на міжнародную абарону, то ты не можаш выязджаць з тэрыторыі Польшчы. Неважна куды. В Германію, Літву, там ці яшчэ куды-небудзь. Серж, пэўна, думае пра ўжо, калі атрымалі рашэнне, то, канешне, ўжо выдаюцца дакументы, і можна сабе падарожнічаць у іншыя краіны, акрамя той краіны, з якой вы ўцяклі. Але калі мы кажам пра працэдуру па нададзенні міжнароднай абароне, выезд за мяжу можа быць маўклівай згодай, каб шэф управлення закрыў гэтую справу, ануляваў яе, і яна будзе закрытая. І зараз часта мы вельмі звяртаемся да шэфа, каб чалавек мог выехаць за мяжу, але не заўсёды шэф дае такую згоду. Часам дае, часам не дае. Трэба мець такую асаблівую такую сітуацыю жыццёвую. Часцей за ўсё гэта лекаванне ці асобы, якія занимаюцца палітыкай, вымушаныя там на нейкі саміт паехаць, але
Вось на жаль гэта абмежаванне сапраўды існуе. Ну так, это мы говорим про той перыяд часу, калі вось ты падаў документы, але яшчэ рашэнне по Міжнароднай абароне няма. Не прынятае. Вось у гэты перыяд нельга выязджаць нікуды. Але вось гэты мы яшчэ тут разгляд усяго гэтага і падставы, на якіх можна там падавацца, не падавацца. І вот калі мы кажам про падачу цяпер тых людзей, якія выехалі там 20-м, 21-м, 22-м годзе, я так разумею, вось мы зараз пераходзім да тых не вельмі добрых навінаў, якія ёсць. Разгляд справаў больш жорсткі стаў у дачыненні да такіх людзей, якія выехалі некалі, але падаюцца толькі цяпер. Што там адбываецца? Я не скажу, што толькі да тых больш жорсткі, але ввогуле больш дэталёвы, больш жорсткі. Цяжка сказаць, ці жорсткі, але просто, ну, канешне ж, разглядаюць ужо сапраўды, разглядаюць больш доўга, больш дэталёва, часам нават выклікаюць на допыт ужо на асабістую сустрэчу з інспектарам. І таксама, калі мы кажам пра больш доўгі разгляд справы, тут трэба прыгадаць вось гэтую сумную навіну, што законапраект аб дапамозе грамадзянам Украіны, вось заўсёды мне усе кліенты кажуць, але ж мы не грамадзяне Украіны. Ну, на жаль, зараз гэты законапраект так улады палічылі, і суды таксама. Ён тычыцца ўсіх іншаземцаў, то бок ёсць законапраект, які дазваляе грамадзянам Украіне часовую дапамогу атрымліваць і таксама будзе прадугледжваць магчымасці легалізацыі грамадзян Украіны. І вось зараз у гэты законапраект укладзены артыкул, які дазваляе разглядаць справы па міжнароднай абароне больш за 15 месяцаў. То бок зараз хочуць, ну, можна так сказаць, замарозіць усе тэрміны разгляду справаў і па міжнароднай абароне, бо дагэтуль былі і ўсе віды на жыхарства такія не разглядаліся у тэрмін законны, замарозіць да 4 сакавіка 2026 года. Але я думаю, што і далей будзе гэта працягнута да 4 сакавіка 2027 года, тому што Еўрапейскі звяз уже прыняў рашэнне, што часовая ахова для грамадзян Украіны будзе да гэтага часу, да 2027 года. Таму Польша будзе абавязана працягнуць гэты закон да гэтага часу. Ну і тут яшчэ все ж таки будзе больш часу разглядацца ўся справа там надацці абароны ці не надацці. Перш за ўсё, гэта ўжо зараз трывае часам 15 месяцаў. Вельмі шмат людзей нават пішуць і ў соцсетках, і прыходзяць да нас, і да мяне асабіста прыходзяць і кажуць: глядзіце, мне даслалі ліст, што вельмі шмат справаў на разглядзе, і вось мою справу будуць разглядаць 15 месяцаў. Ну вось улады зараз хочуць увесці магчымасць, каб разглядаць яшчэ больш. То бок, калі гэта магчымасць не проста разглядаць гэтай справы вельмі доўга, але пазбаўляюць іншаземцаў магчымасцяў складаць скаргі на гэты доўгі разгляд. То бок мы складаем скаргі, яны застаюцца без разгляду гэтыя скаргі, а калі мы нават ідзем у суд, то суд нам кажа: ну, на жаль, вось ёсць такая падстава, і мы не можам нічога зрабіць. Адзінае, што адбылося таксама пазітыўнае, гэта вось мой улюблены зараз суд ваяводскі ў Глівіцах. Уже вельмі шмат разглядаў справаў, што вельмі доўга разглядаюць справы па відах на жыхарства, іншаземцы складаюць скаргі, і ён сказаў: добра, у Польшчы мы гэтага пытання ўжо не вырашым, бо ёсць гэты закон, вось ёсць такая інтэрпрэтацыя гэтага закона, і ён запытаўся у еўрапейскага суда, ці гэта правільна, ці гэты закон адпавядае канстытуцыі, ці не парушае гэта правы іншаземцаў. Зараз мы чакаем адказ еўрапейскага суда, але, ну, спадзяемся, што гэта будуць ўсё ж такі пазітыўныя для нас навіны. Я ўжо не ведаю, калі ён скажа: добра, сапраўды нельга парушаць правы іншаземцаў і трэба разглядаць у тэрмін. Я не ведаю, як польскія чыноўнікі пачнуць разглядаць хутка, бо там справы, там 1000 справаў на аднаго чыноўніка. То есть справ сапраўды шмат. Так, гэта праўда. Ну, гэта
пытанне сістэмовае, недафінансаваная адміністрацыя, вельмі мала працаўнікоў, але таксама яны не заўсёды кампетэнтныя, бо яны не маюць часам нават вышэйшай адукацыі. Я нават глядзела аб'явы, яны шукаюць асобу, якая, там, напрыклад, мае сярэднюю адукацыю і будзе паводле інструкцыі выдаваць рашэнне. Ну да, але можна было бы, я так разумею, троху зняць напругу з супрацоўнікаў, калі б нарэшце прынялі адпаведныя закон ці рашэнне і тыя ж самыя дакумент падружжы, travel-пашпарт, выдавалі не раз на год, а раз на 3 гады хаця б, калі не на 5. А так гэтыя справы пастаянна ім вяртаюцца. Я так разумею. Конечно, яны пастаянна разглядаюцца, а з кожным годам іх становіцца ўсё больш. Усё больш, гэта праўда. Шмат беларусаў зараз, але таксама грамадзяне Украіны, таксама звяртаюцца па польскі праязны дакумент. Вельмі шмат беларусаў звяртаюцца, таму што пакуль што з часовым перабываннем таксама могуць атрымліваць польскі праязны дакумент. Але мы штосьці Зміцер не ведаю, што адбылося. Міністр, які абяцаў нам гэта зрабіць, ну вось заняты з пасады сваёй, таму... Вось, дарэчы, это адна з таксама, я так разумею, не вельмі добрых навінаў. Мы пра гэта яшчэ не ведаем, Зміцер, потому што калі... будзем шчыра казаць. Так, зараз мы даведаемся праўду, беларускую праўду пра намесніка міністра Мацея Душчыка. Праўда такая, што, на жаль, гэты чалавек прыдумаў стратэгію міграцыйную, якую не змаглі ажыццявіць у Польшчы, якая на практыцы не запрацавала просто. Я не ведаю, ці яна будзе ввогуле працягнутая, ці яна не будзе працягнута, але вось ён зняты са сваёй пасады, і маё пытанне такое, што будзе перш за ўсё з нашай працоўнай групай, у якой мы працавалі над заканадаўствам польскім, а другое пытанне, ці будзе працягнута ввогуле гэта стратэгія, ці зараз прыйдзе новы міністр і скажа: добра, ўсё, што было зроблена, гэта неправільна, пачынаем ад нова. А вот ваше меркаванне просто, вот яна не была там зроблена, гэта стратэгія ажыццяўлена, але вот з беларускага пункту гледжання яна была добрая у дачыненні да беларускіх мігрантаў з Беларусі? Я меркую, што не. Гэта стратэгія, перш за ўсё, яна, не памятаю, як дакладна яна называлася, але яна адзыскаць контроле, што яны хацелі вярнуць кантроль над міграцыяй, і перш за ўсё яны фокусаваліся на бяспецы. І таксама вось апошняя, калі я у вас была на эфіры, апошняя наша сустрэча з віцэ-міністрам Мацеем Душчыкам, я задавала пытанне пра віды на жыхарства і чаму яны так доўга разглядаюцца, ці ён не бачыць у гэтым праблемы, што гэта не толькі тычыцца грамадзянаў Украіны, хаця закон аб дапамозе грамадзянам Украіне, а не ўсім іншаземцам, ці ён не бачыць у гэтым праблемы. Ён кажа, што вось зараз, пані Ольга, будуць уводзіцца электранізацыя падачы заяваў на віды на жыхарства, якую ён прыдумаў і хацеў рэалізаваць, але ці гэта будзе, ужо невядома. Ну, пакуль што невядома, ніхто зойме гэтую пасаду, ні якую стратэгію ён там працягне, ці абярэ новую, і ўвогуле ці будзе далей працаваць гэтая працоўная група. Вядома, хто зойме гэтую пасаду, пакуль што не магу назваць імя і прозвішча, але гэты чалавек, наколькі я ведаю, не займаўся міграцыйнай палітыкай, не з'яўляецца экспертам з пытанняў міграцыі. Гэта будзе новы чалавек, які там будзе займацца бяспекай. Таму я думаю, што пытанне такое даволі ўжо зразумела, так, што ўсё пойдзе ў кірунку бяспекі. Мы гэта бачым ва ўсіх органах адміністрацыйных, у памежнай службе, і таксама мы бачым гэта ў судах, што прынята рашэнне пра тое, каб трошкі мігрантаў. Да, вот я і хацеў спытацца, вот гэты, як вы кажаце, пойдзе ў кірунку бяспекі. Гэта што азначае, на ваш погляд?
Гэта азначае, што больш калі мы разделім працэдуры, будзе больш дэталёвы разгляд справаў па міжнароднай абароне. Мы гэта бачым ужо. То бок калі раней ці там у 2020 годзе міжнародную абарону мог атрымаць амаль што кожны, хто сказаў, што ён удзельнічаў у пратэстах. У мяне былі кліенты, якія там адзін фотаздымак прыкладалі і ім выдавалі рашэнне аб міжнароднай абароне. Зараз трэба апісваць, даказваць, людзей вызываюць на допыт. Па маім меркаванням гэта вельмі добра, бо я ведаю, што нават супрацоўнікі КДБ атрымлівалі міжнародную абарону ў Польшчы, бо так недэталёва і неуважліва разглядаліся гэтыя справы. Але пытанне ў тым, што калі справаў шмат, і іх трэба разглядзець дэталёва, яны будуць разглядацца вельмі доўга. Гэта зразумела. Калі мы кажам пра віды на жыхарства, мы ўжо бачым абмежаванні, напрыклад, што асобы, якія маюць ці візу Шэнген іншых краінаў еўразвязу, ці від на жыхарства, напрыклад, не могуць падаваць заявы аб нададзенні ім відаў на жыхарства паводле працы. І гэта вельмі вялікае абмежаванне, бо хтосьці, хто, напрыклад, жыў у Літве, хоча прыехаць на працу ў Польшчу, ён ужо не можа падаць заяву, каб атрымаць такі від на жыхарства. То бок трэба шукаць іншыя магчымасці. І мы бачым, што гэтыя абмежаванні, яны патрошачкі укладаюцца ў кожнае там зараз там гэты законапраект аб дапамозе грамадзянам Украіны. Зараз яшчэ будзе змена заканадаўства аб закон аб іншаземцах. І гэта выглядае так, што патрошачкі будуць усё ж такі трымаць больш руку на пульсе і кантраляваць больш іншаземцаў. Таксама мы бачым больш, бо я працую таксама з працадаўцамі, і часам да мяне звяртаюцца працадаўцы, да якіх, напрыклад, прыходзіць ці памежная служба паглядзець, ці легальна працаўладкаваныя працаўнікі, ці яны легальна знаходзяцца ў Польшчы. І я бачу, што і больш гэтых кантроляў ёсць, але таксама, што больш ёсць іншаземцаў, якія перабываюць ужо без дакументаў, на жаль. І... Мы да гэтай тэмы без дакументаў, як вы сказалі, яшчэ звернемся. Слухайте, я не ведаю, ці гэта фейк, ці гэта сапраўды так, але я чытаў такую типа навіну, што нібыта ПіС распрацаваў нейкі законапраект, ці там як ідэю падае, што ввогуле абмежаваць, на пэўны тэрмін, конечно, але ўвогуле спыніць допуск мігрантаў на тэрыторыю Польшчы. Гэта не фейк. Ёсць такая прапанова ад ПіСа, але таксама патрошкі гэта ўжо адбываецца. Калі я добра памятаю, бо гэта ўжо некалькі месяцаў таму было, ёсць, напрыклад, іншаземцы з Лацінскай Амерыкі, якія могуць прыязджаць у Польшу па безвізе, і яны працавалі. Вось ёсць абмежаванне. Калі я добра памятаю, гэта тычылася грамадзян Калумбіі, што зараз, напрыклад, нават калі яны прыязджаюць у Польшу, яны не могуць працаваць. Гэта не было паводле закону, але вось такія прапановы і таксама практыка ўжо ёсць. Я заўважыла акурат такую рэч, якая мне трошкі смешна, але трошкі сумна, якая мне нагадвае Беларусь, калі найперв мы штосьці робім, а потым мы змяняем закон пад гэта. Вось, і зараз у Польшчы гэта адбываецца з міграцыйным правам. То бок зараз мы працягваем тэрміны разгляду справаў па міжнароднай абароне і укладаем гэта ў закон, які войдзе хутчэй за ўсё у верасні 2025 года. Але мы ўжо зараз не разглядаем гэтыя справы. Калі мы кажам пра віды на жыхарства, таксама адбывалася, найперш суды казалі, не, гэта неправільна, што гэты закон аб дапамозе грамадзянам Украіны, ён не можа тычыцца ўсіх іншаземцаў, але галоўны суд, начальны суд адміністрацыйны выказаўся, і ўсе суды пачалі такое рашэнне прымаць. Вось,
Што гэта змейсер, палітыка ці дэмакратыя? Што за нейкае палітычнае рашэнне ускралася тут? То бок я вельмі радуюся, што вось гэты і вельмі таксама хачу адзначыць, бо гэта таксама праца была аддзела прававой дапамогі ЦБС. Гэта справа суда ў Глівіцах, які звярнуўся ў Еўрапейскі суд. Гэта справа вялася юрысткай нашага аддзела, таму я вельмі ўсешана, што мы яшчэ маем магчымасць як бы ўплываць на сістэмную міграцыю і міграцыйнае права ў Польшчы. Ну, ось, спадзяемся, бо я як пачытаў этую навіну, адразу, мы ж адразу з беларускага глобуса глядзім на наше беларускае пытанне. Думаю, няўжо яны ўвогуле зараз перакрыюць магчымасць прыехаць тым, каго хто вот толькі выходзіць там з турмы, ці там ўсё ж таки даводзіцца выязджаць, так заязджаць. Закрываючы на сёння, прынамсі, тэму пытання трэвел-дакумента, пытання ад самавара. Дакумент падружжя ўжо з'яўляецца дакументам, які пацвярджае асобу, ці яшчэ адпаведны закон не прыняты. І калі будзе прыняты гэты закон, ці паўплывае ён на банкі, якія патрабуюць валідны пашпарт? Перш за ўсё, адпаведны закон – гэта закон аб іншаземцах. Гэтая папраўка не прынятая, хаця абяцалі і Мацей Душчык, буду яго часта ўспамінаць сёння, абяцаў таксама. Ёсць толькі інтэрпрэтацыя з міністэрства. Міністэрства пра гэта вельмі добра ведае. Ёсць інтэрпрэтацыя з міністэрства ўнутраных справаў, якая кажа, што гэта такі дакумент, які сапраўды пацвярджае асобу, але ў законе зменаў яшчэ не адбылося. Калі мы кажам пра пытанне банкаў, то, на жаль, банкі – гэта не дзяржаўныя структуры. І банкі трэба пераконваць. Я заўсёды раю і сваім кліентам, і проста тым людзям, якія да мяне звяртаюцца, браць інтэрпрэтацыю Міністэрства ўнутраных справаў у руку, ісці і паказваць, казаць, паглядзіце, міністэрства выдала гэтую інтэрпрэтацыю, і важна, каб вы прынялі гэты дакумент, польскі прэзны дакумент. Шмат банкаў гэта ўжо робіць. Добра, давайте да сітуацыі без дакументаў. Наколькі гэта частая сітуацыя, калі беларусы апынаюцца без дакументаў? І ўвогуле мяне вельмі здзівіла, так, сітуацыя, яна, правда, не Польшчы тычыцца, але вось у Грузіі зараз тыя ж самыя, ёсць некалькі беларускіх актывістаў, той же самы Роман Кісляк, у якога скончыўся беларускі дакумент, яму канчаткова ўжо адмовілі аб надаці міжнароднай абароны ў Грузіі, і зараз чалавек вось такой сітуацыі. Абароны няма, пашпарта ў цябе няма, ты нават калі там пойдзеш да польскай амбасады, і палякі скажуць, там, мы табе дадзім візу, каб можна было прыехаць у Польшу, як шмат хто робіць, і тут падавацца, но атрымліваецца, у яго пашпарт недзейны. І што вот таким увогуле вот эта сітуацыя без дакументаў агулам, якія ёсць выпадкі і што рабіць? Ой, што рабіць цяжка. Тут трэба разглядаць індывідуальна кожную сітуацыю, але тут можна падзяліць такую звыклую міграцыю, стандартную. Гэта беларусы, якія прыязджаюць, напрыклад, легалізуюцца. У мяне было некалькі справаў, людзі звярнуліся пасля пасярэднікаў, якія вялі справу, напрыклад, сталы побыт паводле карты паляка, у першай інстанцыі адмоўнае рашэнне, у другой інстанцыі адмоўнае рашэнне. І ўсё. Чалавек пасля гэтага, бо ёсць толькі 2 адміністрацыйныя інстанцыі, далей можна ісці ў суд, але сама скарга ў суд не легалізуе ўжо перабыванне гэтага чалавека. І вось тады чалавек звяртаецца і думае, а што мне рабіць далей? Бо ў мяне 30 дзён, каб выехаць з Польшчы, ці легалізавацца, а ўжо магчымасці вельмі абмежаваныя. Вось такія бываюць сітуацыі. Таксама часта, калі выдаецца рашэнне негатыўнае ў першай інстанцыі, людзі звяртаюцца да нейкіх пасярэднікаў, і яны, напрыклад, складаюць абскарджанне, бо можна складаць у 14 дзён, яны складаюць на 15, на 18, і чалавек
ну ўсё просто уже перабывае без можна сказать нелегальна, не люблю гэтага слова, але там не ўдакументавана. Таксама ёсць людзі, якія, напрыклад, атрымалі адмовы па нададзенні міжнароднай абароны, і мы змагаемся за іх у судзе. Ці ёсць людзі, якія прыехалі ў Польшчы, іх па дублінскай працэдуры вяртаюць. То бок ёсць вельмі шмат розных сітуацыяў. 50%, я думаю, гэта віна вось гэтых пасярэднікаў, якія не разумеюць ввогуле, што яны робяць. Вельмі часта кожная трэцяя моя кансультацыя па прыватнай практыцы гэта хтосьці, хто прыходзіць да мяне пасля пасярэдніка і ўжо знаходзіцца ў такой складанай сітуацыі, калі вельмі цяжка дапамагаць. Асабліва калі вось пра тое, што вы казалі, што гэта, напрыклад, часта гэта маладыя хлопцы, якія маюць 19-18 год, яны не удзельнічалі ў пратэстах, не маюць падставаў, каб атрымаць міжнародную абарону, але маюць крымінальныя справы ў Беларусі паводле адмовы ісці ў армію. І вось гэта пытанне даволі істотнае, бо вельмі цяжка такую асобу легалізаваць. У мяне пакуль там ёсць розныя спробы, розныя працэдуры, залежыць ад асабістай сітуацыі, але калі мы кажам пра гэтыя сітуацыі, яны вельмі складаныя і часам займаюць там і 5, і 8 год на легалізацыю для чалавека. Калі мы кажам пра справы беларусаў, якія знаходзяцца ў іншых краінах, ну тут у нас тутай заўсёды пытанне да консула. Ці ён хоча надаць гэтую візу, бо у нас былі і справы, напрыклад, калі там пашпарт быў недзейсны, ці не было старонак у пашпарце, і консул можа выдаваць візу на аддзельнай бланкеце. Гэта такая віза не ў пашпарце. Таму пытанне, ну, таксама не хочацца казаць пра гэта, але вельмі шмат беларусаў зараз проста прылятаюць з Грузіі ў Польшчу, і тут важна, што заўсёды трэба кантраляваць такі пералёт у Польшчу, заўсёды важна скарыстацца кансультацыяй юрыста. У гэтых пытаннях, канешне ж, можна звяртацца ў ЦБС, але тут вельмі часта ўжо ёсць такая тэндэнцыя, што памежная служба альбо накіроўвае такую асобу ў вось гэтыя закрытыя лагеры, пра якія я казала, такія установы, ну, іх яшчэ называюць турмамі. Гэта не зусім турма, але ну, нельга з гэтай установы выйсці. Але таксама ёсць, гэта называецца альтэрнатывы да дэтэнцыі. Дэтэнцыя — гэта калі вось чалавек пазбаўлены волі, чамусьці, і вось гэта альтэрнатывы, гэта калі чалавек мусіць хадзіць, напрыклад, у памежную службу адзначацца, ці мусіць знаходзіцца пад адрасам, не можа нідзе выехаць, паехаць, пераехаць. То бок ужо стасуюцца такія вельмі моцныя інструменты кантролю над такімі асобамі, якія проста прылятаюць у Польшчу і складаюць заяву аб нададзенні міжнароднай абароны. Ну вот акурат такі пра гэтыя закрытыя лагеры мы з вами тут і таксама казалі, што пагаворым. Я так разумею, што гэта тое ж самае той лагер, у які ў свой час как бы, ну, прапанавалі, калі можна тут слово такое ўжыць, Васілю Верамейчыку. Так. Калі ён сюды прыляцеў, ён не захацеў, і вот далей пайшло так, як пайшла уся гэтая сітуацыя. Але што это за закрытыя лагеры, і ці сапраўды вось, ну, чалавек, беларус, які там па выніку пераследу паехаў у Грузію, такіх было шмат. Добрая краіна, мора табе, клімат, цэны, усё добра. Зараз мы бачым, як дрейфуе ў бок Расіі гэтая краіна, якія праблемы з легалізацыямі і ўсё астатняе. Людзі, падумаўшы, прымаюць рашэнне паехаць у Польшу і ўжо легалізавацца нармальна, там прасіць міжнародную абарону у Еўропе, у той же самой Польшчы. То есть і такога чалавека накіроўваюць, ну, ляцець сям'я, умоўна кажучы. І закрыты лагер? Не заўсёды так. Вельмі залежыць ад індывідуальнай сітуацыі, бо тут памежная служба вельмі часта глядзіць, ці гэта інструменталізацыя гэтай працэдуры па нададзенні міжнароднай абароны. Бо часам людзі, не маючы падставаў,
так сапраўды складаюць заяву аб нададзенні пра міжнародную абарону, каб легалізавацца. І тут заўсёды памежная служба глядзіць на гэта. Ну і канешне ж, важна ёй дапамагчы, распавесці, прынесці дакументы, рэкамендацыі з нейкіх установах беларускай дыаспары, там, ці з офісу Светланы Ціханаўскай. Я думаю, што калі мы кажам пра сям'ю з дзецьмі беларускую, то такіх выпадкаў яшчэ не было, але былі выпадкі, вось, калі самотны мужчына. Пазней удавалася, бо тут уже гэта сфера крымінальнага права, тут трэба ісці ў раённы суд выдае рашэнне, ці такая асоба можа знаходзіцца ў лагере, але калі, напрыклад, гэты чалавек з уразлівай групы, ці быў пад пераследам, ці быў пад фізічным гвалтам у Беларусі, ці, напрыклад, знаходзіўся ў турме, там з'яўляецца былым палізняволеным, то такі чалавек не можа быць накірованы ў такі закрыты лагер. Але пра гэта, канешне ж, варта казаць на этапе складання заявы, але таксама, калі ўжо памежная служба накіравала справу ў суд, то звяртацца тады да юрыста, і юрыст на паседжанні судовым вось гэтае пытанне падымае. То бок, нават калі чалавека скіравалі ў гэты закрыты лагер, яго могуць вызваліць праз суд. То бок, гэта такая магчымасць ёсць. Пытанне. Сергей пытаецца, які шлях да атрымання грамадзянства Польшчы пасля атрымання міжнароднай аховы? Я думаю, что мы с вами уже про это разговаривали. Мы уже про это говорили. В принципе, можно поглядеть наш папярэдні эфир, причым так досыць падрабязна. Два шляхі. Ну, перш за ўсё, калі мы кажам пра міжнародную абарону, 5 год пасля падачы заявы, вось я вам распавядала смешную гісторыю пра чалавека, які да мяне звярнуўся і пытаўся, вы казалі, што 5 год пасля падачы заявы, а іншыя юрысты і чат GPT кажуць, што ўсё ж такі пасля атрымання рашэння. Паўтаруся, што пасля заявы, падачы заявы 5 год неперарванага легальнага перабывання ў Польшчы даюць вам магчымасць падаць заяву пра нададзенне вам сталага побыта, а пасля гэтага, у залежнасці ад таго, ці гэта быў статус уцекача, 2 гады да грамадзянства, да падачы заявы, а калі дадатковая абарона, 3 гады. То бок, калі мы кажам пра дарогу да грамадзянства, яна даволі простая, таму што сталы побыт пасля 5 год не трэба ні страхоўкі, ні рэгулярнага стабільнага дохода, ні валодання польскай мовай. Просто трэба з'яўляцца бенефіцыарам міжнароднай абароны. Вось. Таму шлях не складаны. Шлях не складаны, больш падрабязна мы казалі у папярэднім нашым эфіры. Google вам у дапамогу, усё можна знайсці. І чат GPT. І чат GPT, якому, як паказвае вось гісторыя Вольгай расказаная, не заўсёды кажа праўду. Ну, ён заўсёды не кажа праўду, калі мы кажам пра законы. Польскае заканадаўства. Ён яго і не разумее, і часам яшчэ і прыдумляе. Таму гэта ўжо не першы выпадак, калі да мяне звяртаюцца людзі па кансультацыю, яны ўжо пракансультаваліся з чатам GPT, і ён кажа, добра, вы там легальна знаходзіцеся ў Польшчы, і высветліваецца, што ўжо, на жаль, не, і трэба дзейнічаць вельмі хутка, а чат GPT казаў, не, ўсё добра, там гэта легальнае перабыванне. Ну што ж, трэба нам завяршаць нашу размову. Па-першае, нагадаю яшчэ раз, перш чым я нагадаю яшчэ раз, Вольга, просто хочацца падвесці пэўную рысу пад гэтым вот менавіта міжнароднай абаронай звяртацца не звяртацца. Я памятаю, мы з вами, як пачалі рэгулярна сустракацца ў нас у эфіры, вы ад самага пачатку, а гэта быў ці 22 ці 23 год, но вы ад самага пачатку наших сустрэч казалі, беларусы, не сядзіце на попе роўна, збірайце дакументы, падавайцеся на атрыманне міжнароднай абароны. Сёння, ну ўжо здаецца, мы не кажам пра нова прыбыўшых, той, хто прыязджае пасля вызвалення, там ці вот па новых справах, ці яшчэ што, але вот усім астатнім застаецца актуальным тая ж самая
актуальным. Ну, хтосьці ўжо там по працы, як пісалі, атрымаў карту пабыта, нехта там вот по-іншаму там ужо легалізаваўся. Все адно варта, калі ёсць падставы. Усё адно варта, калі ёсць падставы, калі чалавек, я думаю, что я чытала трошки про тое, про што вы з Пал Палычам Латушкам размаўлялі, трансмежныя рэпрэсіі, яны стасуюцца беларускімі уладамі. І я лічу, што той чалавек, які знаходзіцца паводле віда на жыхарства, не до конца знаходзіцца ў бяспецы нават па-за межамі Беларусі. Калі чалавек баіцца вяртацца ў Беларусь, ведае, што ў яго ёсць ці крымінальная справа, ці ён браў удзел у пратэстах, ці яшчэ штосьці ёсць нейкія іншыя падставы, ці ён раней яшчэ быў актывістам, напрыклад, палітычным ці грамадскім. Я упэўнена, што трэба атрымліваць міжнародную абарону. У меня зараз нават ёсць кліенты, якія атрымліваюць, маючы рэзідэнта даўгачасовага, атрымліваюць міжнародную абарону, бо ўсё больш выпадкаў зноў. Таксама я думаю, што Лявон Марозаў пра гэта пісаў, дарадцы Светланы Зіхановскай ў прававых пытаннях, што зноў пачалі з'яўляцца чырвоныя ноты Інтэрполу, то бок для беларусаў, якія не вельмі вядомыя, канешне ж, яны не будуць шукаць там Светлану Ціхановскую па чырвонай ноце, але беларусы, якія там удзельнічалі ў пратэстах, канешне, і зараз з'яўляецца пытанне, ці чалавека экстрадуюць, калі ён, напрыклад, знаходзіцца паводле відаў на жыхарства. Я думаю, што з Польшчы не, але гэта вельмі стрэсавая сітуацыя, калі да чалавека прыходзіць паліцыя дадому, яго затрымліваюць і пачынаецца разбіральніцтва. Каб пазбегнуць такіх пытанняў, і вы ведаеце пра тое, што, напрыклад, вас шукаюць у Беларусі, прыходзяць да вашых сваякоў, праводзяць там вобшукі. Канешне ж, трэба звяртацца і атрымліваць міжнародную абарону. Маё меркаванне не змянілася, яшчэ аніводны кліент да мяне не вярнуўся і сказаў, навошта я яе атрымаў. Усе кажуць, вельмі добра, што своечасова я атрымаў міжнародную абарону і зараз не магу не клапаціцца ні пра перабыванне, ні пра дакументы. Гэта вельмі сапраўды важнае удакладненне, таму што хтосьці ўжо супакоіўся, я тут легалізаваўся, я тут законна знаходжуся, да, там мяне шукаюць, там у мяне ператрусы былі, але гэта ж там, а я тут, але сапраўды гэта важныя нюансы, што датычныя Інтэрполу і вось гэтых чырвоных, як там, папер называецца, Not red note. Да, ўсяго астатняга, і ўвогуле как бы лепш быць больш забяспечаным і гарантаваным ад пераследу пад абаронай краіны знаходіцца. Дзякуй вялікі. Што ж, як можна запісацца на прыём? Калі мы кажам пра ЦБС, на прыём можна запісацца праз эмейл. Сёння мы публікавалі навіну, калі ласка, паглядзіце, прачытайце. Тэлеграм-канал Цэнтр беларускай салідарнасці. Так, на жаль, наша інфалінія пакуль што не адбудаваная. Не магу сказаць, ці будзе, ці не будзе. Зараз будзем гэта яшчэ абмяркоўваць у гэтым месяцы, але пакуль што вы можаце атрымаць індывідуальную юрыдычную кансультацыю, апісаўшы сваю справу на эмейл, і наша юрыстка з вамі звяжацца. Вось найперш, безумоўна, такі выпадак, такая магчымасць, калі у вас складаны тэрміновы выпадак, то безумоўна вам дапамогуць. Калі не вельмі тэрміновы, там ці не такі ўжо востры, ну то безумоўна трэба ісці іншым шляхам, звяртацца да юрыстаў па іншых нейкіх накірунках. Так што, калі ласка, увогуле не спускайце гэтую справу на самацёк, заўсёды лепей пракансультавацца, чым потым падтрапіць пад сітуацыю, калі там дэпартацыя, не дэпартацыя, але ўвогуле там розныя непрыемнасці, разборкі з паліцыяй ці там з іншымі службамі. Дзякуй вялікі, Вольга. Дзякуй вялікі. Як напісаў Максім, дзякуй вам за працу і безумоўна гэта, ну і дзякуй за тое, што завіталі да нас на эфір. Кіраўніца як там аддзела прававой дапамогі Цэнтра беларускай салідарнасці. Бачыце, уже загаварваюся напрыканцы тыдня. Тым не менш, дзякуй вялікі яшчэ раз. Вольга Дабравольская. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.